Усім пожидзіўна-восеньскай раніцы. Хаця, відаць, трэба павітацца на некалькіх мовах. Добрай раніцы, добрае утро, доброго ранку, гутен морген, кайрлы тац. Гэта вітанкі для самых актыўных гледачоў Пажыда студыя. Сёння ў нас 8 верасня. Правда, як сцвярджае спевачка Марыя Зайцева, ўсяго толькі 39 снежня. А сын спевака Ярослава Сумішэўскага наогул гаворыць, што верасень гэта 4-й месяц лета. Ну, в прынцыпе, з імі можна пагадзіцца. Калі раптам вы прапусцілі відэа пра тое, дзе ён гэта гаворыць, сын Ярослава Сумішэўскага, то ў суботу было апублікавана відэа «Отец второклассника». Заходзьце, глядзіце. У нядзелю было апублікавана відэа агляд тэлепраекта «Віа Суперстар». Мы пачалі абмяркоўваць другі сезон. Это быў старт другога сезона. Сёння, пасля абеду, раскажу пра яшчэ адзін тэлепраект «Бітва пакалений». Каб не прапусціць відэа, лайкайце, каментируйце, подписывайтеся. Ну і ўсім пажыдзіўна лёгкага панядзелка.